Анатоль Вярчинський. Два полі. Було у солдата два полі, ці кветкі рвав, бегав з сябрамі на волі. І полі, ці ён ваяваў. Ціха было і чыста, у полі яго дзяцінства. Былі агонь і дым, у полі ратным тым. Два полі было у солдата, одно зеленело травой, другое было зарато войной и полито кровёй. Было у солдата два полі, ці кветкі его, бегаў з сябрамі на волі, і полі, ці ён паміраў. Мікола Гупсякоў, Мері Кет. Я чую, як шуміць вецер, як размаўляюць вясною ручаі, як крычаць кнігалкі, што прыляцелі на паплавы і лугі. Я чую шэпт першага лісця, гарачы, добрасачлівы шэпт аб тым, што вось, як прыгожы вакол. Калі і як такое са мной здарылася, я і сам адказаць не магу. Але ж здарылася за доўгія месяцы ўпартай вучобы і працы, нічога, як быццам асаблівага не адбылося. І раптам усё уварвалася ў вушы, нібы мяне закружыла ў радаснай прыгажосці жыцця.